Аркадь Куляшов. Балада аб чатырох заложніках. Іх вядуць па жытняй сцяжынцы. Чатырох. Пад канвоем. З дому. 14 старэйшай дзяўчынцы. 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі падвал халодны. Гоняць цётку, сястру Міная. А Мінай — гэта бацька іх, родны. Бацька родны, мсціўца народны. Піша воры аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай. Па ўсіх былых сельсаветах клеюць новы загад суровы. Са слупоў, са сцен, аканіцаў пагражаюць Мінаю загадам. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на Мінаевай хаце і клеці. А не з'явіцца — расстраляны, будуць заўтра заложнікі, дзеці. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці Міная. З імі цётка, іх родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за крату, за якімі і сонца, і неба? А ці скора нас вызваліць татка? Скора, цётка гаворыць малому. Татка прыйдзе і ўсім нам, дзіцятка, волю дасць, і мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сыну цяжка ўсё растлумачыць адразу. Спі, засні, суцяшае кабета. Спі, сынок, не твая гэта справа. Спі, наш татка не прыйдзе. На гэта ёй не мае бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонца ўзыходзіць. Заспявалі жаўранкі ў полі. Іх выводзяць салдаты за краты. Хлопчык рад і сонцу, і волі. Іх салдат да сцяны прыстаўляе. Цэліць кат у льняныя галовы. Пачынае сына Міная. Стрэл — упаў хлапчук трохгадовы. Кат ізноў пісталет узнімае. На сцяне заложнікаў цені. Вось і ўсё. Перад бацькам Мінаем станьце усе бацькі на калені.